рано чи пізно рушниця, яка висить на стіні, вона вистрілює. Путін хоче аднавіць расійскую імперію ў больш шырокіх межах, і як бы Беларусь акурат, як і Украіна, як бы першыя ахвяры так гэтай імперыі. Війна, вона справжня, ось вона є. Вітаємо вас! Це «Безвіз», програму, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітаю всіх. І Тетяна Іванська, господарство, дякую, що ви з нами, дякую, що глядите YouTube-канал Белсат Лайв, ставите там уподобання, підписуйтесь і покидаєте коментарі. Заахвочую далей гэта рабіць, калі гэта для вас бяспечна. Як бачыце, мы сёння стане ў таких прыемных, светлых колерах. Хацелася б пагаварыць пра нешта прыемнае, веснавое, бо вясна наступила нарэшце. Ну, але рэчаіснасць падкідвае іншыя рэчы. Я тут згадваю, што фіолетавы колер у каталіцкай традыцыі это так само колір жалоби. І ось акурат у нас сьогодні новина. Хотілося все ж таки, знаєш, більше про перемоги, але вони у нас ще попереду. Ну, але, на жаль, маємо те, що маємо. Там господарства, ось, напевно, ви вже чули про те, що піднявся новий переполох, бо Лукашенко знову заговорив про війну. Ось така новина. Лукашенко падпісаў указ аб перавозе дзяржаўных органаў і іншых арганізацыяў на працу ва ўмовах ваеннага часу. Дакумент вызначае парадак дзеянняў уладаў у перыяд нарастання ваеннай пагрозы і ў военны час. Як пояснили в прес-службі узурпатора, документ удосконалює порядок переведення державних органів та інших організацій з роботи в мирний час на час воєнний і забезпечення їх злагодженої та ефективної взаємодії в разі виникнення загроз національній безпеці з врахуванням змін у військово-політичних умовах. Указам вызначана кола дзяржаўных органаў, на якія распаўсюджваецца яго дзеянне, у тым ліку дапоўнена так званым усебеларускім народным сходам, палатамі нацыянальнага сходу, канстытуцыйным ды вярхоўным судамі. Кіраўнікам асобных дзяржаўных органаў і шэрагу арганізацый у выпадку ўвядзення ваеннага становішча могуць быць прысвоеныя вайсковае званне. Як знову ж таки зазначають в прес-службі, як йдеться в цьому повідомленні, цей указ дасть змогу забезпечити системне та безперебійне функціонування державного апарату в період посилення воєнної загрози та у воєнний час. При гэтым ужо дастаткова традыцыйна поўнага тэксту указу ў адкрытым доступе няма. Ну вось гучыць гэта з аднаго боку трывожна, хтосьці ўвогуле ігнаруе такія паведамленні, ну бо Лукашенко як бы насамрэч ужо шмат дзесяцігоддзяў гаворыць пра вайну, пра тое, што ўсё на вайсковыя рэкі трэба перавозіць, але апошнія 2 гады ідзе рэальная паўнамаштабная вайна, так, і гэта ўжо не жарцікі. З другого боку, многія людзі думаюць, як у той прыказцы пра ваўкоў пастуха, што вось, маўляў, столькі разоў ён крычаў і ўжо таму несур'ёзна ўспрымаюць. Ну, але, власне, ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. Такі прибігли вовки, а ніхто не прибіг на крик того хлопчика. Дакладна. Ось, каб не сталося так у нашай сітуацыі, хацелася пачуць экспертнае меркаванне. З намі на сувязі палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк» Александр Класкоўскі. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый день. Як вы ўспрынялі інфармацыю пра падпісанне вось гэтага указу аб перавозе дзяржаўных органаў і іншых арганізацыяў на працу ва ўмовах ваеннага часу? Што гэта ўвогуле азначае? Сам по сабе гэты дакумент, мне здаецца, збольшага фармальны, але ён адлюстроўвае пэўныя тэндэнцыі. Я б не сказаў, што Лукашенко рвецца ў бой. Вось ужо болей за 2 гады прайшло, як пачалася гэта шырокамаштабная агрэсія супраць Украіны, а Лукашенко ўсё адкручваецца, не пасылае свае войскі для наўпроставага ўдзелу ў гэтай вайне. Мне здаецца, што ён тут улічвае 2 моманты. Па-першае, тое, што далёка не ўсё ад яго залежыць і што Владзімір Пуцін пры вострай патрэбе ўсё ж прымусіць Лукашэнку сваіх салдат таксама ў гэту калатнечу, ў гэту мясарубку паслаць. Ну і другі момант палягае ў тым, што Лукашэнку выгадна ўвогуле нагнятаць вось гэты мілітарысцкі псіхоз, каб яшчэ мацней закручваць гайкі, апраўдываць нібыта вось гэтае канчатковае знішчэнне
палітычных свабод, грамадзянскіх правоў, таму што, маўляў, навокал ворагі, заўтра можа грымнуць вайна, і тут не да нейкіх там цырымоніяў. Пане Олександре, добре, ми бачимо, що Лукашенко, він намагається, знаєте, триматися все ж таки такої дистанції. В нього це не виходить, але він намагається триматися дистанції там від Путіна в цій війні, особливо в повномасштабній. Але знову ж таки, коли ми чуємо повідомлення Заходу про те, що європейські країни почали готуватися до війни, коли ми бачимо, що Трамп виграє у супервівторок, і він іде на президента, і швидше за все, що він має шанс стати президентом Сполучених Штатів, і саме до цього моменту відтягують росіяни. Ми бачимо його заяви про НАТО, ми бачимо заяви Макрона про те, що необхідно готуватися до війни. От чи не готується, власне, до цього самого і Лукашенко? Чи не варто тут звернути увагу на ці заяви? Можливо, знаєте, він робить вигляд, що нібито він не хоче брати в цьому участь, а насправді він готується до великої війни і він знає більше. На мой погляд, Лукашенко, вось пры тым, што яны з Пуцінам вельмі падобныя шмат у чым, гэта два аўтарытарыі, два дыктатары, але Лукашенко не імперыяліст. Вось у гэтым плане ён адрозніваецца ад Пуціна. Мы ведаем, што гэты крамлёўскі валадар, ён публічна кажа пра прэтэнзіі на нейкія гістарычныя, нібыта рускія землі, гэтым апраўдвае сваю палітыку. У Лукашэнкі псіхалогія і філасофія іншая. Вось ён хоча быць дыктатарам у асобна ўзятай краіне, каб ніхто не лез, ён абвесціў электаральны суверэнітэт, гэта значыць фальсіфікаваць выбары як заўгодна, не запрашаць там назіральнікаў АБСЕ, але на чужыя землі ён не прэтэндуе, ні на польскія, ні на літоўскія. Так што вось у гэтым розніца. І ён разумее, што калі паслаць свае войскі на украінскі фронт, а тым болей калі напасці на нейкую краіну НАТО, як вот там маскоўскія генералы адстаўныя некаторыя кажуць, што мы там праб'ем сувалкаўскі калідор і гэтак далей, Лукашенко разумее, што уся гэтая ягоная славутая стабільнасць, якой ён дамогся нібыта вось рэпрэсіямі жорсткімі, брутальнымі, яна захістаецца і можа абваліцца. Таму ён не зацікаўлены ў тым, каб нападаць на НАТО. Сёння у Пуціна на гэта няма рэсурсаў, але Лукашенко дапускае, што калі сюжэт вайны ва ўкраіне будзе спрыяльны, болей-меней для Крамля, і нейкае адбудзецца там замірэнне збольшага на маскоўскіх умовах, то праз нейкі час Путін можа назапасіць сіл, ресурсів і для того, каб паспрабаваць на зуб НАТО. Так, пане Олександре, може якраз, дивіться, так, можливо, він не імперець, так, він не хоче собі більше земель. Він не хоче йти воювати і приєднувати до себе території, але він може надати свою територію для війни. Знову ж таки, ви правильно зазначили, Росія і Путін, вони зараз виснажують Україну, і вони виснажують і тероризують Європу. І от, можливо, вони скористаються моментом, щоб саме з території Білорусі зайти, наприклад, на країни Балтії. Гэта не выключана, гэты сцэнар цяпер актыўна абмяркоўваецца і ў балтыйскіх краінах, і ў іншых еўрапейскіх дзяржавах. Аднак на сённяшні момант, я думаю, тут ёсць і такія прычыны, якія прымушаюць педаляваць гэтую тэматыку наўмысна. Мая думка ўсё ж такі ў тым, што ні сёння, ні заўтра у Пуціна не будзе дастаткова рэсурсаў дзеля таго, каб напасці на нейкую з краінаў НАТО. Ён загруз і ва ўкраіне, хоць Крэмль трубіць, што цяпер там нейкія велізарныя перамогі, але там яны і Аўдзееўку нават узялі цаной вялікіх стратаў, вялікай крыві. Не да таго цяпер імперыі, хаця, канешне, думкі менавіта такія, думкі экспансіянісцкія, і ў перспектыве ўсялякая можа быць. Але сёння мне здаецца, што еўрапейскія палітыкі, еўрапейскія вайскоўцы у пэўнай ступені штучна уздымаюць гэтую тэму, каб быў пералом у свядомасці электарату. Бо, кладучы руку на сэрца, мы ж бачым, што там у Еўропе і ў Штатах ідзе ўнутрыпалітычная барацьба, і пэўныя сілы стараюцца згуляць на моманце такой нейкай стомленасці ад падтрымкі Ўкраіны. Дык вось, гэта плынь палітыкаў, гэта плынь вайскоўцаў нагадвае, што калі вы стоміцеся сёння падтрымліваць Украіну, дык заўтра Пуцін прыйдзе і па вашу душу.
Спадар Александр, вы сказали про тое, што не ўсё ад Лукашэнкі залежыць, таксама залежыць шмат што ад Пуціна, калі мы кажам пра таксама і, дарэчы, і беларускую армію, падаецца, так, якую пакуль што яшчэ не паслалі на ўкраінскі фронт, аднак вось там гэтыя інструктары тэрарыстаў з Вагнера, так, альбо ўвогуле гэтае засілле абсалютна такой прапаганды рускага міру, якое мы бачым публічна, нават так хваляцца там сілавыя ведомствы ў сваіх тэлеграм-каналах, дзе там і расійскія вымпелы вісяць і гэтак далей. Ці вось уся гэтая апрацоўка войска не можа прывесці да таго, што так ці інакш усё роўна вось армію пад чырвона-зялёнымі сцягамі могуць паслаць супраць Украіны, асабліва калі Масква так вырашыць, што трэба ўсе сілы кінуць вось супраць нашай паўднёвай суседкі. На сённяшні дзень, як вядома, у Беларусі практычна не засталося расійскіх войскаў, і Украіна стварыла моцны такі рубеж абароны, там шмат мін, шмат усялякіх умацаванняў. Таму, калі у Крамля і былі б нейкія планы новага нападу, то цяпер спатрэбіўся б яшчэ большы ударны кулак, чым у 22-м годзе. Хоць і тады гэта была групоўка ад 30 до 50 тысяч вайскоўцаў, і яна атрымала па зубах. Цяпер, можа, 100 ці 120 тысяч трэба сканцэнтраваць. Гэтай сілы у Пуціна такога рэзерву няма, а беларускае войска, хоць Лукашенко і кажа, што ў нас там 65 тысяч, насамрэч болей-меней паяздольныя часткі, гэта некалькі тысяч вайскоўцаў з сілаў спецыяльных аперацый. Яны, натуральна, пагоду на ўкраінскім кірунку не зробяць. Лукашенко выдатна зразумее, што іх адразу ператвораць у фарш. Так што, яшчэ раз падкрэслю, ён не рвецца, і у Крамля на сённяшні дзень няма рэсурсаў для новага наступу з поўначы. Таму, калі такія планы і ёсць у Пуціна, то гэта не планы сённяшняга дня. А ў нейкай крытычнай сітуацыі згуляе сваю ролю не тое, якія там мазгі ў вайскоўцаў, а тое, наколькі Пуцін у стане выкруціць Лукашэнку рукі. На жаль, залежнасць режиму Лукашенки ад Москви увесь час узмацняється. Пане Олександре, ну от власне, по-перше, Лукашенко абсолютно цілком і повністю вже під Путіним, і якщо провести паралелі, 1 березня, от якраз після цього собрання, чи як там оцей Путін вийшов, говорив до цієї своєї челяді, та, федеральне собрання, після цього 1 березня виходить указ про призив резервістів. Тобто він їх знову закликав на так звані навчання. За кілька днів Лукашенко випускає ось цей указ, де готує країну до роботи, до існування у воєнному стані. Ми розуміємо, що Лукашенко не хоче посилати свої війська. Він не хоче замазати себе ще кров'ю ще більше, хоча він вже вкрав наших дітей. Але тим не менше. Але ми ж розуміємо, що війська можуть бути такі білоруськими, але керувати ними будуть російські офіцери. І це, фактично, юридично, це може десь навіть вважатися як російська армія, тому що керують російські офіцери, але воювати будуть білоруські солдати. І все до цього йде. Чи не занадто ми, знаєте, легковажно до цього ставимося? Ну, я не думаю, что, хотя я не могу казаць за украінскі бок, але з тых звестак, якія мне вядомы, я не думаю, что Украина легковажна ставіцца да пагрозы з поўначы. Наколькі я ведаю, даволі, акрамя таго, што створаны ўмацаванні, мінныя палі, даволі вялікі вайсковы кантынгент. Я зараз якраз кажу про вас, що ви кажете, що навряд чи він піде. От мені здається, що все ж таки треба враховувати це все, всі ці шанси, ймовірності. Ну, глядзіце, я яшчэ раз хочу паўтарыць, што каб новы наступ з беларускага боку арганізаваць, патрэбна вялікая колькасць войскаў, вялікая колькасць тэхнікі. Так, Пуцін перабудаваў прамысловасць на вайсковы лад, Лукашенко таксама актывізаваў яму вайсковую дапамогу, але пакуль што ў агляднай перспектыве такіх рэсурсаў няма, каб арганізаваць новы наступ з беларускага кірунку. Таму гэта пакуль што перспектыва такая, достаткова хисткая. Але знову ж таки, об'єднає війська. Об'єднає війська. В цього один указ, в цього другий указ, вони кооперуються і просто заїжджають російські офіцери, російські найманці і долучають білоруську армію.
Ну, гэта не так проста. Я б ўсё ж такі не казаў, што Лукашенко на сёння гэта 100% марыянетка Пуціна. У пэўнай ступені ён захоўвае аўтаномію. І глядзіце, за 2 гады вайны я шмат чуў спекуляцый, што вось Пуцін там выкручвае Лукашенку рукі, не сёння-заўтра беларускае войска ўступіць у бой, але прайшло 2 гады, ўжо нават болей, і войскі беларускія не ваююць наўпрост, гэта па-першае, і па-другое, мы не бачым, каб Пуцін выкручваў рукі, таму што раней да 20-го года, калі былі канфлікты паміж Мінскам і Масквой, то Крэмль тады перакрываў газавы вентыль, нафтавы вентыль, не даваў крэдытаў. А сёння гэта, ведаеце, сыплецца як з нейкага чароўнага рога, і па шмат гадзінаў Пуцін і Лукашенко гавораць пра нешта, прычым яны не сварацца, відаць, яны выходзяць у добрым настроі. Таму мне здаецца, што на сённяшні дзень Лукашенко ўсё ж Пуціна пераканаў, што не трэба жменьку маіх салдат пасылаць у бой, бо іх там адразу перамелюць, а лепей я буду тваім зборачным цэхам, буду тваім палігонам, буду тваім стратэгічным балконам. На сёння гэта выглядае так. Як яно будзе заўтра, тут прагназаваць цяжка. Спадар Александр, яшчэ вось калі мы гаворым пра магчымае ўвядзенне ваеннага часу, ваеннага становішча, ну бо у прынцыпе указ акурат рыхтуе да такога сцэнару, ці можа быць так, што насамрэч гэтае прыгатаванне скіраванае не толькі супраць украінцаў і Украіны, але і супраць беларусаў і беларускага народу, калі ўсё ж такі Пуцін вырашыць вось канчаткова анексаваць Беларусь у нейкай сітуацыі, калі пазбавіць нават фармальных нейкіх прыкметаў дзяржаўнасці, і вось трэба будзе разбірацца з людзьмі, якія жывуць на гэтай зямлі, і уласна для таго таксама гэта ўсё і робіцца. На вашу думку, увогуле, вось калі мы гаворым пра паглынанне Беларусі і Расіяй, таксама вось у сувязі з тым, што адбываецца на фронце ва ўкраіне, ці можа быць так, што калі вось Пуцін зазнае гэтую моцную паразу у агрэсіі супраць Украіны, то ён будзе старацца забраць Беларусь? Два моманты я б тут вылучыў. Па-першае, сапраўды Лукашенко, ён ужо ў 20-м годзе запэцкаў войска, армію удзелам у рэпрэсіях. Нядаўна быў прыняты чарговы закон, які там без папярэджання ў мірных жыхароў дазваляе вайскоўцам страляць. То бок, так, гэта тэндэнцыя відавочная, што войска дыктатар хоча прыстасаваць дзеля здушэння нейкіх унутраных пратэстаў. Але другі момант палягае ў тым, што, на мой погляд, на сёння Пуцін не зацікаўлены ў такой вось грубай анексіі Беларусі. І гэта гіпотэза, што калі ва ўкраіне яму не пашэнціць, то ён у якасці нейкага суцяшальнага прыза забярэ Беларусь, мне падаецца спрэчнай. На сённяшні дзень Крамлю болей выгадна паказваць Беларусь як такую добрую Украіну, вось альтэрнатыўную гісторыю. Глядзіце, маўляў, калі няма нацыяналізму, калі няма русафобіі, ну, у катэгорыях Крамля, натуральна, то і мы добрыя, ніякія мы не захопнікі, наадварот, мы даем усялякія даброты хаўрусніку, вось каб Киев сябе паводзіў такім чынам, як Мінск, то ўсё было б ціп-топ. Мне здаецца, што на сённяшні дзень няма у Пуціна. Вось гэты прапагандысцкі момант для яго важнейшы, чым фармальна акупаваць Беларусь, там адабраць гэты чырвона-зялёны сцяг, гэты савецкі герб і гэтак далей. Хай гэтыя цацкі застаюцца Лукашэнку ці камусьці пасля яго, так мне відаць думаюць у Крамлі. А дэ-факта ўсё адно гэта паслухмяны сатэліт, беларускі рэжым, і на што рабіць нейкія брутальныя дзеянні, калі можна гібриднымі метадамі таго ж дасягнуць. Пане Олександре, якщо ми, власне, поговоримо про ось ці цацки, так, тільки дещо серйозніші. Якщо раніше слова і заяви Лукашенка сприймалися, ну, справді, знаєте, так, ми ділилося це десь на 2, так, але все рівно були уважні, то зараз Лукашенко, коли це говорить, ми пам'ятаємо, що в нього є ядерна зброя, яку йому передав Путін. От він цим же ж може почати шантажувати і маніпулювати? З аднаго боку, ён, Лукашенко, ўжо сапраўды неаднойчы так рытуальна размахваў гэтай ядернай зброяй, і рыторыка ў яго такая, што глядзіце, калі што, дык вам мала не здасца, але гэта былі не такія заявы, што мы на некага нападзем цяпер, бо мы сталі магутнай ядравай дзяржавай, а зноў жа не лезьце ў маю дыктатуру, дайце мне кіраваць так, як я хачу. Таму у Крамля тут адны нейкія планы,
і канешне гэта планы правакацыйныя такія гібридныя. Вось Путін можа, таму што гэта ж фактычна кнопка ў руках Крамля, у нейкай сітуацыі бабахнуць гэтай тактычнай ядернай зброяй ці па Ўкраіне, там ці па Варшаве, а з разлікам на тое, што, як рускія кажуць, ответка потым прыпадзе на Беларусь, тому что з Россией, з ядерной ўсё ж таки Захад побойваецца наўпрост уваходзіць у сутыкнення, а вось по беларускім хаўрусніку можа і ударыць у адказ. Таму у Крамля тут, канешне, вельмі хітрыя і падступныя планы, і Лукашенко ў гэтым сэнсе з'яўляецца такой цацкай у глобальных планах Крамля. Ну, але Лукашенко, я думаю, ён хоча у гэтай гульні свае атрымаць дывідэнды ў разліку на тое, што рэальнага ядравага канфлікту ўсё ж такі не будзе. І яшчэ болей, у мяне ёсць такое меркаванне, што Лукашенко нават пралічыў варыянт, калі раптам Россия захістаецца у выніку там заходніх санкцый, у выніку паразы ва Ўкраіне, то можна будзе яшчэ і, мякка кажучы, прыватызаваць гэту ядерную зброю, таму што Лукашенко, мне здаецца, падабаецца прыклад паўночна-карэйскага дыктатара. Краіна бедная, краіна адсталая, але нават Злучаныя Штаты баяцца яе надта чапляць і цвеліць, таму што ядерная зброя ў гэтага дыктатара ёсць. Сапраўды перспектыва так сабе. Вось, спадар Александр, літаральна апошняе пытанне. Хацеў бы яшчэ удакладніць такую рэч, пачуць вашае меркаванне. Вядома, што указам вызначана кола дзяржаўных органаў, на якія распаўсюджваецца дзеянне гэтага указу. І там сказана, што кіраўнікам асобных органаў і нават шэрагу арганізацый у выпадку ўвядзення ваеннага становішча могуць прысвойваць вайсковыя званні. І тут у мяне вось такое пытанне. Падаецца, што нават вось гэтая чырвона-зялёная армія, як вы кажаце, і ваяваць не хоча, то тым больш і чыноўнікі нейкія выканкамаўскія, яны увогуле здольныя будуць упісацца ў нейкую такую агрэсіўную вайну і стаць часткай гэтай ваеннай машыны, як прадугледжвае гэты ўказ. Ну, гэта сапраўды праблема для Лукашэнкі. Ён сам казырае, што быў вайсковым чалавекам, ён любіць гэту казарменную дысцыпліну, каб усе шоўкалі абцасамі і бралі пад казырок, але у выпадку з вертыкаллю гэта не вельмі добра атрымліваецца і нават камічна выглядае, калі на нейкія там зборы, на нейкую муштру збіраюць гэтых губернатараў, гэта такія мажныя дзядзькі, пераважна не спартовага выгляду, і, шчыра кажучы, гэта вайсковая форма, як на карове сядло на іх выглядае. І гэта праблема для Лукашэнкі, таму што беларускія чыноўнікі, вось гэтая вертыкаль, яны думаюць зусім пра іншае. Яны думаюць пра тое, як бы там збіраць з кантраляванага бізнесу нейкую даніну, каб іхныя дзеці і ўнукі добра былі ўладкаваныя, можа нават у Еўропе там жылі, вучыліся і гэтак далей. Так што ў гэтым плане, я думаю, моцнай падтрымкі няма, але Лукашенко трымае вертыкаль у чорным целе, яна запалоханая, таму думаць, што на гэтай глебе могуць узнікнуць нейкія змовы, я б гэтага не чакаў. Дзякую вялікі, спадар Александр, за тое, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Ну, вось так дастаткова меркаванне спадара Александра, мне так здаецца, такую я выснову роблю досыць аптымістычна. Ён так не закладае нейкага такого суперчорнага сцэнару. Так, але розумієш, мене ось цей оптимізм, він відверто кажучи, людину, українку, яка живе в війні, яка знає, що таке повітряні тривоги, яка бачить, що відбувається. Там ми можемо згадати в Одесу, де 5 дітей, десь ціла сім'я з дітьми, де 3-місячне дитя, піврічне дитя. Я розумію, що війна – це страшно, і я розумію, що війна, вона справжня, вона є. І коли людина готується до ведення військового стану, знову ж таки, перед повномасштабним вторгненням, згадай, скільки було навчань, і казали про те, це просто навчання, це вони просто бряцюють зброю. Рано чи пізно рушниця, яка висить на стіні, вона вистрілює. Тому для мене все рівно це, знаєш, такий більш обережний оптимізм, я більш реаліст. Я дивлюся на те, що так чи інакше, на мою думку, у Лукашенко не лишиться вибору. Йому або стрілятися, або йти стріляти, розумієш? Проблема в тим, і що... стріляти він піде
не за вільну Білорусь, Гэта а за зразумела. Росію. Бо ён яе ўвесь час нішчыць, але тут яшчэ такі момант важны, мне падаецца, абсолютна відавочна, што Путін хоча аднавіць расійскую імперыю ў больш шырокіх межах, і як бы Беларусь акурат, як і Украіна, як бы першыя ахвяры, так, гэтай імперыі, і спадзявацца на тое, што зусім нас гэта ўсё абміне, мне здаецца, што ну, пакуль не варта, на жаль, так, мы бачым, што зрэшты зараз не абмінае, но ў такой гібриднай форме праз рэпрэсіі, праз арышты ідзе ў Беларусі, праз такі будаванне такого гулагу, так, унутры краіны. А ва Ўкраіне гэта ідзе менавіта праз ракеты, праз біццё людзей, праз выстравы па жылых дамах, вось тое, што ты згадвала ў Адэсе, гэта жахлівыя рэчы. Тут як бы мы знаходзімся таксама пад агрэсіяй, але іншага кшталту, так, праз сатрапа, які паходзіць з нашай зямлі. І гэта сапраўды ўсё вельмі небяспечна. Тут здаецца, што варта, каб мы былі вельмі свядомыя таго, што можа адбыцца. І, на жаль, рыхтаваліся да горшага. Так, хочаш міру, рыхтуйся да вайны. Це правда. Я хочу долучити нашого гостя з боку України. Це Денис Попович, військовий експерт. Ну і, власне, в нього запитаємо його думку. З оптимізмом чи з реалізмом він на це дивиться. І мене справді тут ще цікавить питання ядерної зброї. Наскільки це серйозно, як він вважає. Денисе, вітаю тебе. Добрий день. Денисе, зараз обговорюємо ось цей указ Лукашенка, який каже про те, що він переводить всю державу в умовах роботи воєнного часу. І я тут... Продовжує можливість переводу. Так, ймовірно, так. Але я згадала так само і указ Путіна 1 березня, про те, що він резервістів скликає на навчання. Тут ніби Лукашенко готується. Ну і от, власне, ми бачимо 2 роки він нібито бряцає зброю, але нібито не хоче йти в війну. Наскільки зараз це може бути все серйозно, враховуючи, як зараз Росія йде вперед на фронті? Ну, я так розумію, це певною мірою тренування. Тобто він видає указ, який, значить, повинен внормувати порядок переходу цих державних установ Білорусі до роботи в умовах воєнного стану. Тобто там, куди кому біжати, там, кому чим займатися і таке інше. Я так побачив це таким чином. Але що означає це, що він розуміє, що війна йде і до нього в країну? І він піде війною? Я думаю, що він зробить все для того, щоб вона до нього в країну не прийшла. Тобто от він зробить все для цього. Насправді, він чудово розуміє, що це для нього може закінчитися, військові дії на території Білорусі. Вибачаюсь. І він зробить все для того, щоб вона не прийшла. Тобто він буде видавати, він територію свою здав для того, щоб максимально продемонструвати лояльність Путіну, ну коли там робився наступ на Київ у лютому 22-го року. Але ж він війська свої не дав. Я тут не хочу якимось чином його ідеалізувати, Лукашенка, але ж ми кажемо за фактами. Він там вже безкінченні навчання проводить на території Білорусі, він там погрожує, ядерну зброю він там бере, але жодних кроків у напрямку ескалації він не робить. Тобто він демонструє лояльність до Путіна, хоче продемонструвати, що він там свій, що він, значить, тече в одному фарватері, в одному руслі. Але, на мій погляд, він зробить все для того, щоб Білорусь була останньою, хто заліз у війну. Разом з тим, ось, спадар Денис, на вашу думку, ідзе ўжо ось 2 гады паўнамаштабная агрэсія супраць Украіны, але толькі цяпер Лукашенко падпісвае вось такі ўказ аб тым, што рабіць, калі будзе ваеннае становішча. Ці ён адчувае, што будзе нейкая эскалацыя расійскай агрэсіі і што зноў могуць далучыць, на жаль, і Беларусь у гэтую агрэсію? Чаму гэта адбываецца? Ну, він же зараз чує постійні заяви російських очільників про те, що, значить, війна йде з НАТО, і я маю на увазі в тому числі випробування ядерної зброї, заяви у руслі того, що Фінляндія стає членом НАТО, ну в широкому сенсі. Бо потрібно якимось чином реагувати, і цей указ став, очевидно, от такою реакцією на публічну риторику, доволі агресивну публічну риторику з боку Російської Федерації. Він таким чином відреагував. Але це не означає, що він далі завтра збере війська і піде на когось війною. Тут треба розуміти одну цікаву штуку. Він все озброєння, фактично, значну кількість озброєння, снарядів, боєприпасів, броньованої техніки, він віддав Україну, ну, для Російської Федерації. Російська Федерація використовувала білоруські снаряди великою мірою для того, щоб воювати на території України.
Денисе, але окрім заяв російських, ми чуємо ще заяви європейських політиків, ми чуємо заяви Макрона, ми чуємо заклики Макрона до того, що Європі вже слід відкрити очі і зрозуміти, що війна іде на Європу. Якщо зараз її не зупинити в Україні, то буде війна з країнами НАТО, буде війна з Європою. І тут так, можливо, звичайно, Лукашенко десь перестраховується і робить такі самі заяви. По-перше, щоб перестрахуватися від Путіна та показати свою лояльність. А чи може він перестраховуватися і від Європи? Тому що він робить такі заяви, і десь там ми згадуємо, що у нього є ядерна зброя, яку йому передав Путін. Ну, у Макрона власні, скажімо так, мотиви, чому він так каже. Насправді. Тобто він отримав поразку в Африці від Російської Федерації. Війська Франції були змушені покинути певні регіони. Зараз він хоче, очевидно, якимось чином сатисфакцію отримати. Лукашенко, я хочу знову ж таки повторити, він йде в фарватері російської політики. І своїми заявами він намагається підтвердити, що він в цьому фарватері йде. Але це не означає певні дії з його боку. Ядерна зброя – загроза для країн НАТО? Чи може, наприклад, Путін використати ту ядерну зброю по країнах НАТО, умовно кажучи, з території Білорусі? Безумовно може. Але ця ситуація є гіпотетичною. Угу. Для цього потрібно якесь виконання певних умов і виконання певних обставин, існування певних обставин, якщо до цієї ситуації дійде. Поки що я зараз кажу словами представників НАТО, зараз немає підґрунтів для того, щоб Російська Федерація використовує ядерну зброю. Разом з тим, ось многі аналітики так само звертають увагу, що ядерну зброю у Росії поставили на територію Білорусі, каб у випадку такого конфлікту перший удар був з території Білорусі, відповідно, відказ був на територію Білорусі, а не на територію Росії. Але яшчэ один момент, які хотів у вас запитати, гэта наконт теоретичного нового наступу російського з території Білорусі на Київ, тому що многі так само, ось і хтось думає, що гэта указ Лукашенка зв'язаний з тим, що на території Білорусі буде знову некое обвострення. Разом з тим, ось ми почули так само меркаванне ад спадара Александра Кваскоўскага, які був гостем ефіру до вас, які каже про те, що в Україні настільки вже моцна падрыхтаваная до того, що з території Білорусі може бути агресія, що вельмі шмат замінаваних палёў, фортыфікацыйных таксама збудаванняў, што наўрад ці гэта паўторыцца, тым больш, што Расіі трэба было б сабраць вельмі тады вялікую ударную групоўку. На вашу думку, ці ўсё ж такі сапраўды гэтай пагрозы больш няма, ці яна застаецца? Зараз немає такої загрози, прямо зараз. Зараз немає військ на території Білорусі, які могли б наступати на Київ. Загальне угруповання білоруське і російське, а російське – це вагнерівці, які проходять зараз навчання на території Білорусі. Ми знаємо, після заколоту Пригожина певна кількість вагнерівців була переплавлена на територію Білорусі. Воно складає дещо більше 2000 осіб. З такими силами неможливо наступати на Київ. Коли з'являться війська, коли вони будуть з'являтися, коли вони будуть концентруватися, якщо це станеться, тоді з вами будемо про щось прогнозувати і про щось говорити. Наразі зараз такої загрози не існує. Хоча це не означає, що до неї не варто готуватися, і це не означає, що фактично ця ситуація виключена. Ёсць таксама такое меркаванне, вось агулам, калі мы кажам пра агрэсіўную Расію, яшчэ ў 19 стагоддзі нямецкі канцлер Отто фон Бісмарк сказаў, што Расія ніколі не бывае такой слабой і такой моцнай, як яна здаецца. І памятаем, вось калі быў пачатак паўнамаштабнай агрэсіі, калі удалося выкінуць акупантаў з Кіеўшчыны, потым з Херсону выкінуць, зараз і ўжо ўсё, так як бы і ў Расіі скончацца сілы ўвогуле на агрэсію. Але цяпер мы бачым, што наадварот зараз Масква стварае такое ўражанне, прынамсі, не ведаю, медыйнае, магчыма, аб тым, што вось яны аднавілі свае сілы, яны гатовы зноў наступаць, зноў гатовы акупоўваць новыя тэрыторыі. Усё ж такі, як ёсць з гэтымі запасамі ў Расіі, ці сапраўды яны здольныя далей весці вось такую доўгую агрэсіўную вайну, бо як Путін казаў, што там хтосьці дзесяцігоддзя вёў войны, нават там так Пётр I. Ці ўсё ж такі гэта такое назіманне, ведаеце, такой бурбалкі, так, каб інфармацыйна проста застрашыць, запужаць усе заходнія краіны, таксама Україну, і каб, може, неяк зламаць волю до супротиву? На превеликий жаль, можливості України захищатися, вони залежать, безумовно, від мобілізації, яка проводиться всередині країни. Це питання до української влади передусім, але і від допомоги Заходу.
Я кажу в широкому сенсі, це і боєприпаси, це і броньована техніка, це і фінансова допомога, оскільки бюджет України, він же ж пов'язаний із допомогою від Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, де зараз відбувається політична боротьба, і ця допомога, вона зависла. Але головний ресурс Російської Федерації – це люди. На сьогоднішній день, і зараз вони, на превеликий жаль, на тих напрямках, де вони намагаються наступати, а це Авдіївський напрямок, це Бахмутський напрямок, їх можна виділяти. Вони мають перевагу в живій силі, це по-перше. І по-друге, вони, на жаль, мають перевагу в матеріально-технічних засобах, але ця перевага, вона зумовлюється якраз тим, що відбулася пауза в постачаннях західної допомоги. Тобто така комплексна історія. Якщо Захід прокинеться, ми зараз бачимо, що передусім в Європі ці процеси відбуваються. Якщо він запустить допомогу, якщо він запустить економіку, і ця економіка буде працювати на війну, то є шанси зробити таким чином, щоб Російська Федерація відступила. Поговоримо про приємне, поговоримо про те, як ми продовжуємо топити кораблі російські, і про те, як ми продовжуємо збивати їхні літачки. І ось, власне, очікуючи літаків F-16. По-перше, як ти вважаєш, коли все ж таки ми їх отримаємо? Тому що, мені здається, кожен раз ця дата відсувається. І наскільки зараз обережні стали російські літаки? І чи можуть вони до нас залітати, наприклад, пізніше, змінити траєкторію і залітати з території Білорусі? Ну, поки що цього не відбувається, і, здається, цього не відбувалося останнім часом. Це правда, так. Ну, знову ж таки, можливо, завдяки позиції Лукашенка, який хоче себе відокремити максимально можливо від цієї історії. Знову ж таки, не хоче його ідеалізувати жодним чином. Інфраструктура під F-16 готується. Це по-перше. По-друге, спираємося на офіційну інформацію про те, що ці літаки мають з'явитися кінець весни і початок літа. Інших у нас даних нема, і на цьому ми базуємося. Дуже важливо, в якій кількості вони з'являться і з яким обвісом. Тобто F-16 – це багатофункціональна платформа, вона може використовуватися як для повітряних боїв, тобто повітря-повітря, повітря-земля і повітря-вода. Тобто він може озброюватися і протикорабельними ракетами. Але б я б не робив би цього вундерваффе, тобто працюють всі види озброєння. І знову ж таки велике питання щодо кількості. Якщо їх буде 6 цих літаків, то десь там де-інде він там може мати якийсь вплив. Якщо їх буде відразу 24, в чому особисто я сумніваюся, маю в цьому певний сумнів. Припустимо, буде 24. Дві ескадрилі повноцінні. Тоді зовсім інша історія. Може бути таке, що воно буде мати на більш широкій ділянці фронту. Але російські літаки, вони не залітають не тому, що там є F-16, чи МіГ-29, чи Су-27, хоча, безумовно, і це має фактор. Працює система ППО, яку вони не подавили. Це правда. І завдяки певним ЗРК, зенітно-ракетним комплексам, зараз збиваються і носії кабів. І це не може не радувати. І хочеться, щоб їх збивалися ні дня без збитої сушки. Дякую дуже. Денис Попович був разом із нами на зв'язку, військовий експерт. Чесно, в нас є навіть, вже з'явилися такі мемчики, що вже майже день минув, а сушки жодної ще не збили. Зате ми збили 2 А-50. Так, сапраўды, увогуле бачым, што гэтых такіх самалётаў каштоўных у Расіі ўсё менш і менш становіцца. Бо, напрыклад, А-50 аналітыкі казалі, што іх увогуле там 10 штук усяго. Так. Один быў пашкоджаны ў свой час у Беларусі, ўжо 20 ці колькі ўжо 3 нават украінцы яшчэ дадаткова збілі, так? 2. Таму гэта сапраўды выдатныя навіны. Калі кажам пра флот, то тут яшчэ таксама ёсць такое здзіўленне. Я чытаў нават у заходніх аналітыкаў, яны здзіўляліся, таму што Украіна, пакуль што яшчэ праз таксама расійскую блакаду не мае такога вялікага свайго флоту, так? Але здолела патапіць, будучы амаль што цалкам сухапутнай арміі, здолела патапіць чвэрць расійскага флота, так у Чорным моры. Так што гэта ўсё сапраўды тыя навіны, якія прыбліжаюць, спадзяюся, перамогу Украіны і вызваленне таксама Беларусі, бо перамога Украіны дасць шанец на тое, што наша незалежнасць ўсё ж такі адновіцца. Так што, спадарства, я думаю, наконт таксама флоту мы яшчэ пагаворым асобна, мы ўжо дамовіліся. Вось, калі вы маеце таксама свае нейкія тэмы для меркавання, калі ласка, пішыце нам у каментарах, калі гэта для вас бяспечна, заставаемся разам. Слава Украіне! Жыве Беларусь!